Дзесьці ў гарах Нарвегіі адбываецца чытанне майго выніковага верша «Апошні маналог» альбо «Пастамент пад эшафот». Натхнёны ён быў падзеямі 2021 года ў Беларусі. Напісаны таксама тут жа, у запалярнай Нарвегіі. Прыкладна у тым самым месцы, дзе я цяпер яго прачытаю. Пастамент. Стаю на паддоне, салдатам разуты. Няхай бы хто ляснуў, спыніўшы пакуты мае і народа, які мяне церпіць. Няхай бы прыдумаў што-небудзь мой церцель. О, каб жа хто ведаў, як жыць гэта цяжка. З мянушкаю бацькі і конскаю ляшкай, узяўшы уладу хлуснёй і падманам, збіраў я гадамі з падонкаў каманду, а тых, хто занадта глядзеў незалежна, з Драздоўскага мы выдалялі манежу. І вось рэвалюцыя. Выйшлі агенты, балённікі, спевы і белыя ленты, усё, што гадамі ляпіў я і клеіў народнай нянавісці. Зорка галея за пару гадзін перайначыла ўшчэнт, паставіўшы крыжык свой на пастамент, на той, на які я збіраўся падняцца у бронзе і славе прыдворных паяцаў. Цяпер на паддоне драўляным стаю, і новы народзец я не пазнаю. Але адчуваю, што гэты, як той, мяне ненавідзіць усёю душой. Частка другая. Роздум. Я ведаю, скончу кістою драўлянай, бо на эшафот узыду замаўляды народам, якого ўвесь час ненавідзеў. Пяньковы канат, канчатковы мой выдзел. Я нават на ўласныя плюнуў законы, абы не пазбыцца ўлады і мамоны. Ніколі яшчэ не было, як пры мне. І нават на гэнай апошняй вайне, калі немчура беларускія школы адкрыла ў тутэйшых мястэчках і сёлах, было так. А як аб Маскве дагадзіць крамлёўскім, бажыўся тутэйшых згнаіць. Не даць ім падняцца ні з мовай, ні з чым. Не бацька я быў ім, а подлы айчым. І вось я стаю на мяжы, за якой нянавісць людская булькоча ракой. Мільёны майго намаўляюць канца, у Бога, у д'ябла шукаюць ганца, які прынясе мне апошнюю вестку. Як тысячам сёння прыносяць павесткі мае беззаконнікі-нукеры ў хаты, мной узгадаваныя душахваты, за тое, што людзі сказалі: пора пакінуць мне ўладу і выйсці з двара мной разбудаваных палацаў і хас, на той на падставе, што выйшаў мой час. Частка трэцяя. Эшафот. Зрабілі дыхтоўна. Ён свежай смалой рве нос мне, а над галавой хістаецца пелька марскога канату. Дык вось ты, які час лагічнай расплаты. Мяшаюцца думкі, што ўспомніць. Ужо рыхтуецца кат мой. Гвардзейцы, няўжо я 30 гадоў выкабеліваў, каб так закончыць кар'еру
Вунь, Пушкін, мастак, малюе з вялікім натхненнем мяне партрэт. Адзін і сапраўдны тут і паэт, той самы, які заклікаў і прарочыў, і першы мяне ненавідзеў за вочы, у якіх ён і бачыў і зайздрасць, і зло, і позірк звярыны мой, быццам галоў у небе крывавым. Вось далі святло з пражэктараў тысячаватных, сыны пад моцнай аховай, мае пацаны пазбеглі прысуду смяротныя кары, але ж як счарнелі іх белыя твары, глядзець, якіх бацька з пятлёю на шыі усцыцца ў штаны на сатновай вяршыні, такога тэатру я ім не хацеў. О, лепш бы я неяк інакш звар'яцеў, але не пры ўладзе, а дзесьці ў навінках. Народ будзе месяц гуляць на памінках. Частка 4. Конец. Апошняй хвіліны, секунды, тик-так, партрэт дамалёўвае Пушкін, мастак, старэйшы мой плача. Малодшы знямеў, і сам я ад поту смярдзючага ўпрэў пражэктары тысячаватныя ў твар. Не, гэта ўздымаецца пекла, пажар, бяруць мае рукі назад у замок, нагамі ў жалезе не зробіш і крок. На мне прысмяротнае льну палатно, на ім чорнай фарбай ганебны кляйнот. Дзяржаўны злачынца зачытвае кат, судовы прысуд, як студэнт, рэферат за ўсё, што зрабіў супраць нашай Літвы, за ганьбу і здзек, за зваротак на ты. У нашай культуры, дзе ўнукі дзядоў на вы называюць, за родную кроў, пралітую не на франтах вайны, за ўсё, што не мае прадажнай цаны, за згублены час, за белмову, белліт, за нашых адамаў, за нашых ліліт, што не дажылі у паняверцы гадоў і з турмаў і зон не паспелі на ўдо. Ну вось і канец. Праз павешанне. Край. Ганец ужо побач. Даруй, Мікалай.